Паводле інвестыцыйнага праекта ў межах рэалізацыі праграмы па сацыяльна-эканамічным развіцці Брэшчыны на 2016-2020 гады ў мінулым годзе замежнае таварыства з абмежаванай адказнасцю «Белдан» атрымала ў Баранавіцкім раёне каля 2000 гектараў зямлі. У красавіку бягучага года на 6 гектарах з'явілася будаўнічая пляцоўка, дзе распачалося ўзвядзенне прадпрыемства па вытворчасці дацкай беконнай свініны. Выдержана базовая зона санитарно-защитной зоны, километр до ближайшей жилой застройки. Значит, наш объект прошел экологическую и строительную экспертизу, получены положительные заключения, в результате чего с апреля 2020 года приступили к строительству. Астатнія плошчы адведзены пад сельскагаспадарчую распрацоўку. Сёлета тут ужо атрымалі ўраджай больш за 7,5 тысяч тонн збожжа з сярэдняй ураджайнасцю звыш 42 цэнтнераў з гектара. А гэта значыць, што кармавая база для будучага свінакомплекса ўжо ёсць. Производственная мощность нашего предприятия составляет 42 тысячи голов в год, что эквивалентно 5000 тонн живого мяса. Значит, на убой наши свиньи поступают на филиал «Белдана» на бойню в городе Баранович. Інвестыцыйны праект ацэньваецца прыкладна ў 40 мільёнаў рублёў. Усе работы «Белдан» выконвае ўласнымі сіламі. Аб'ект будзе складацца з вытворчай зоны, у якой размесціцца свінарнік ад кормачніка, таксама з уязной зоны і дапаможных памяшканняў. Тут ужо пракладзена каля 2 кіламетраў лініі электраперадач і прабураны 2 водазаборныя свідравіны. У хуткім часе з'явяцца ачышчальныя збудаванні і пад'язная дарога. Зараз узводзяцца асноўныя вытворчыя будынкі. На данное время работает здесь 37 человек, более 10 единиц техники, вся техника своя на этом полном объеме. На данном этапе выполнена полностью канализация в полном объеме. Выполнен монтаж железобетонной конструкции и ведется монтаж металлоконструкции крыши. Новае прадпрыемства ўжо зараз мае добры машына-трактарны парк для сельскагаспадарчых работ. Хутка тут з'явіцца і нямецкае высокатэхналагічнае абсталяванне, якое дазволіць аўтаматызаваць большасць вытворчых працэсаў. Плануецца, што на свінакомплексе будзе працаваць каля 15 чалавек. Пры гэтым аб'ёмы прадукцыі дазволяць рэалізоўваць яе не толькі ў Беларусі, але і накіроўваць на экспорт. Для района, в первую очередь, это и трудоустройство наших граждан, рабочие места, это инвестиции, это и продукция. Потому что после известных событий с 2018 года в районе был закрыт свинокомплекс «Восточный». Згодна праекта, увод аб'екта ў эксплуатацыю запланаваны на 2022 год, але будаўніцтва ідзе са значным апераджэннем графіка. Таму пры спрыяльных умовах першую партыю свіней дацкіх парод тут плануюць пасадзіць на адкорм ужо напрыканцы гэтага года. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».